Паваленыя дрэвы, знішчаныя білборды, светлафорды, паваленыя матацыклы. Моцны вецер бушуе ў Беларусі, і заўтра не будзе лепей. Чакаецца ўзмацненне ветру. Падрабязней неўзабаве. Добры вечар. Сергей Падсасонны запрашаю на аб'ектыў. Галоўнае за дзень па-беларуску і без цэнзуры. І што сёння ў нас? Рэха гісторыі. 230 гадоў Канстытуцыі Рэчы Паспалітай, 5 прэзідэнтаў у Варшаве. Без беларускага. Эта конституция, она совсем не была связана с тем, чтобы там Литва где-то растворилась в Польше. Дзень свабоды прэсы ў дзяржаве не свабоды. Постоянные сустрэчы з міліцыяй, позвы. Некаторыя позвы нам даваліся просто дзеля позваў, каб мы просто прыйшлі ў гэты дзень, сапсавалі цэлы дзень. Увага, запіс на цэнтралізаванае тэставанне распачаўся. Ці будзе больш студэнтаў? За мяжою. А чему вы так думаете? Ну, потому что лепей. Никакой будущей, ни перспективы никакой нету. А пачынаем урачыста і найвышэйшым узроўні. 5 прэзідэнтаў Польшчы, Літвы, Украіны, Латвіі і Эстоніі ў Варшаве адзначаюць 230 гадоў Канстытуцыі, першай у Еўропе і другой у свеце. 3 траўня 1791 года прынялі Канстытуцыю Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Кароны польскай і Вялікага княства літоўскага. Дакумент не ўратаваў нашай гістарычнай дзяржавы ад разарвання паміж суседзямі Расеяй, Прусіяй ды Аўстра-Венгрыяй. Але галоўны закон заклаў падмурак для развіцця дэмакратыі ў Еўропе. Бракавала на ўрачыстасцях прадстаўніка Беларусі. Але нашыя суседзі пра нас не забыліся. Яны падкрэслілі важнасць вяртання нашай краіны ў сям'ю еўрапейскіх народаў. Ігор Станкевіч. Святкаванне 230-й гадавіны прыняцця першай у Еўропе Канстытуцыі пачалося з прамоваў польскага і літоўскага прэзідэнтаў у сейме Польшчы. Нацыянальны гімн узняцце бела-чырвонага сцяга. У каралеўскім замку Варшавы, дзе 3 траўня 1791 года польска-літоўскі парламент ухваліў Канстытуцыю, апроч польскага істэблішменту прысутнічаюць прэзідэнты Літвы, Украіны, Латвіі ды Эстоніі. Няма толькі прадстаўнікоў Беларусі. Тэрыторыі ўсіх 6 краінаў некалі ўваходзілі ў адзіную Рэч Паспалітую. Дзяржавы аб'ядноўвае агульная гісторыя, а цяпер памкненне захаваць незалежнасць і свабоду для ўсіх. Мы таксама ведаем, што гэта вялікае жаданне падзяляюць і нашыя сябры з Беларусі. Мы згодныя з тым, што яны маюць права надаць сваёй свабодзе і еўрапейскім памкненням рэальную форму як мага хутчэй. Нашая краіна пакутуе не толькі ад парушэння правоў чалавека беларускімі ўладамі. Пагрозу для незалежнасці як Беларусі, гэтак і Украіны бачыць далей на ўсходзе, у Расеі, якая намагаецца ўсталяваць свой кантроль, адзначыў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Дапамагчы на ягоную думку можна ў тым ліку праз развіццё праграмы «Усходняе партнёрства». Наш абавязак зрабіць так, каб гістарычна блізкія народы Украіны і Беларусі змаглі атрымаць асалоду ад пладоў свабоды, незалежнасці і дэмакратыі. У мінулым яны належалі да агульнай сям'і еўрапейскіх краінаў. І я веру, што так будзе і ў будучыні. Прэзідэнты падпісалі дэкларацыю аб супрацы. Мы разумеем і падтрымліваем памкненні ўсіх нацый рэгіёну, з якімі нашы народы маюць агульны гістарычны лёс, і якія сёння, як і мы, імкнуцца карыстацца перавагамі свабоды і дэмакратыі, смела патрабуючы павагі да сваіх правоў. О падтрыманні Беларусі ў барацьбе за дэмакратыю і свабоду заявілі таксама напярэдадні падчас перамоваў у Вільні польскі і літоўскі прэм'еры. Мы связаны исторически с Белоруссией, с Украиной, жили долго в одном государстве, у нас очень сильные культурные связи. Это же тоже наши когда-то были соотечественники, так что, конечно, нашим странам это очень важно. И как раз в 1791 году, когда была принята Конституция 3 мая, это же распространялось и на территорию Белоруссии и Украины. Вельми важно, каб там развіццё шло ў добры бок, чтобы беларусы лепш жылі, каб яны
меньше радикализовались и так далее. И нам важно, как Беларусь была незалежная, перш за все, от России. И это наша такая уже традиционная позиция. Ці важна памятаць гістарычныя падзеі, што яднаюць Беларусь з суседзямі, ды якую ролю яны граюць у сучаснасці. Мы запыталіся у мінакоў. Конечно, надо. История это всегда была важная и неотъемлемая часть воспитания всех жителей. Кто не знает историю, тот не знает будущего. Белорусские земли – это, исконные белорусско-литовские земли. Понимаете? По истории. Даже меня еще при Союзе учили вроде бы. В нынешнее время очень сильно эта тема развита из-за того, что с государством проблемы и все такое. То есть это очень важно. Афіцыйны Менск не ўзгадвае пра канстытуцыю 3 траўня, якая сталася падмуркам дэмакратыі ў Еўропе. Цяпер улады занятыя рыхтаваннем чарговай рэдакцыі асноўнага закону. Ігор Станкевич, Белсат. Сусветны дзень свабоды прэсы адзначаецца і ў Беларусі, хаця праца незалежных медыяў і журналістаў – гэта барацьба за свабоду слова. Затрыманні, арышты, турэмныя тэрміны. 11 журналістаў застаюцца за кратамі. 2 журналісткі Белсату. Важна адчуваць, што мы не засталіся самі. Амбасадары Вялікай Брытаніі і Канады выступілі са зваротам у падтрымку незалежных СМІ ў Беларусі. Пакуль рэпрэсіі беларускіх журналістаў працягваюцца, а прафесія нашага журналіста з'яўляецца самай небяспечнай у Еўропе. Пра свабоду слова ў нашай краіне Дзена Радкевіч. Сусветны дзень свабоды друку пачалі адзначаць 28 гадоў таму па ініцыятыве Генеральнай асамблеі ААН. У Беларусі ж падставаў святкаваць бракуе. У рэйтынгу свабоды прэсы і рэпарцёраў без межаў мы амаль пры канцы. На 158-м месцы са 180. Беларусь прызнаная самай небяспечнай для журналістаў краінай у Еўропе. Сітуацыя выглядае лепш нават у суседняй Расіі. Забеспячэнне свабоды слова асабліва пагоршылася пасля масавых пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў ды катаванняў затрыманых пратэстоўцаў, пра што распавядалі незалежныя медыі. Самае галоўнае – гэта сістэмнасць ціску на незалежныя медыі. Гэта і крымінальныя справы супраць нашых калег, і адміністрацыйны пераслед, затрыманні, арышты, і ціск на інтэрнэт-выданні, абмежаванне доступу да іх, і перашкоды для распаўсюду друкаваных незалежных выданняў. Ціск зазнаюць і карэспандэнты Белсату, якія штодня даносяць інфармацыю, нягледзячы на небяспеку затрымання. Гэтак наша журналістка Аліна Скрабунова вырашыла часова з'ехаць з краіны. Ад пачатку выбарнай кампаніі яна атрымала 400 арышту, 19 штрафаў, спазнала 3 затрыманні. Гэта такая бесконцая карусель. У тебя скончылася один там протокол, пачынаецца наступны. Ад цябе чапіўся один міліцыянт, напрыклад, Чэрыкаўскага раёну, прыязджае з Чалаўскага. Цяпер у Беларусі за кратамі знаходзяцца 11 журналістаў. З пачатку выбарчай кампаніі ў дачыненні працаўнікоў медыяў зафіксавана больш за 500 затрыманняў, не менш за 60 выпадкаў гвалту з боку сілавікоў, больш за 100 адміністрацыйных арыштаў, дзясяткі ператрусаў. Ціск аказваюць таксама на блогераў і на папулярныя тэлеграм-каналы. На мінулым тыдні Галоўнае ўпраўленне па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю апублікавала спіс з 40 тэлеграм-каналаў, прызнаных экстрэміцкімі. Ведомства заявіла, што падпіска на гэтыя каналы і чаты прывядзе да адміністрацыйнай адказнасці. Беларусы подзяліліся сваім меркаваннем аб свабодзе слова ў краіне. Если бы я сказал, что все, что у меня на уме, меня, наверное, посадят за это. Никакой свободы слова здесь нету. Нас сажают в тюрьмы, люди отбывают сроки, людей мучают, над людьми издеваются. Поэтому какая здесь свобода слова может быть? Я думаю, что всем очевидно, что оно нарушается и никак не соблюдается абсолютно. Потому что, нет у нас свободы слова в стране. Если кто-то что-то скажет не то, все, сразу же враг народа. И сами знаете, что дальше. Что, за краты. Ціск зазнаюць і тыя, хто абараняе журналістаў. Адвакат нашай калегі Кацярыны Андрэевай вырашыў выехаць у Літву. У сакавіку яго пазбавілі ліцэнзіі. Калі мы паглядзім на тое, хто быў пазбаўлены ліцэнзіі, то абсалютная большасць з іх актыўна выказвалася па пазіцыях у краіне. І таму я лічу, што вось гэтае пазбаўленне ліцэнзіі, яно наўпрост звязана з выказваннем сваёй думкі. І таму я абсалютна згодны з пазіцыяй, што праз пазбаўленне ліцэнзіі тут таксама ёсць ціск і
мы кажам пра парушэнне права на свабоднае выказванне сваю думку, на свабоду слова. Нашых калегаў Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову осудзілі на 2 гады зняволення. Журналісткі вялі стрым з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі ў Менску. А судзілі ж дзяўчын за нібыта арганізацыю пратэсту. Кацярына і Дар'я выйдуць на волю 20 лістапада 2022 года. Діяна Радкевіч, Белсат. Дзяржава малюе краіну ў чырвона-зялёныя барвы. І нават салют 9 траўня мае быць чырвона-зялёны. Такое патрабаванне ўпершыню выставілі ў тэндеры. Запусціць феерверкі плануюць адразу з 5 месцаў. Кошт 230 тысячаў рублёў. А ў мастах у чырвона-зялёныя колеры пафарбавалі стэлу у гонар загінулых у Другой сусветнай вайне. Мясцовая ідэолаг назвала гэта паляпшэннем. Пафарбавалі яе з мэтай эстэтычнага ўспрымання і пафарбавалі ў традыцыйныя для беларусаў колеры – зялёны і чырвоны. Канешне, лепш стала. Абнавілі стэлу, яна прыгожая, сакавітая, яркая на ўездзе. Прыцягвае ўвагу. Раней стэла ў гонар загінулых падчас вайны была шэрага колеру. Такое перафарбоўванне стала ў чыноўнікаў тэндэнцыяй. Нядаўна ў Беларусі цэлы тыдзень наносілі чырвона-зялёны сцяг на трубу мясцовай ТЭЦ. Улады сцвердзілі, што афарбоўка адпавядае усім нормам. І змяняем тэму. Уначы ўламаліся ў кватэру, зладзілі ператрус, а гаспадыню абвінавацілі у збіцці. Маці беларускай актывісткі пагражае да 6 гадоў зняволення. Нібыта ад яе пацярпелі 3 гэтак званых сілавікоў. Такіх гісторыяў мноства. За краты трапляюць і тыя, хто бароніць правы іншых праваабаронцы. Каардынацыйная рада намінавала зняволеных праваабаронцаў на міжнародную прэмію Frontline Defenders. Пра беларускае правасуддзе ў двухкоссі Надзея Бельская. Да 6 гадоў зняволення гэткі тэрмін пагражае жыхарцы Віцебску Тацяне Туравец. У лютым у горадзе адбыўся шэраг ператрусаў. Прыйшлі сілавікі да Тацяны. Цяпер жа сцвярджаюць у судзе, што ў тую ноч ва ўласнай кватэры жанчына іх абражала і нанесла пашкоджанні. Аднаго нібыта ўкусіла, другому пракусіла пальчатку, трэцяга ўдарыла нагой у галаву. Усё, калі Тацяну клалі на падлогу, каб надзець кайданкі. Прыходзілі яны нібыта шукаць наркотыкі у дачкі Ангеліны, але нейкім чынам трапілі да маці. І што вось здзіўляе, гэты обшук быў пасярод ночы. Пасля ператрусу жанчыну затрымалі на 72 гадзіны, аштрафавалі на 870 рублёў паводле адміністратыўных артыкулаў, а потым завялі крымінальную справу. Пацярпелыя 4 працаўнікоў Віцебскага РАУС – Сяргенка, Саўчанка, Шутаў і Філіпенка. Мінчука, палітвязня Александра Раентава, прокурор Таратынка ў судзе Фрунзенскага раёну абвінавачвае ў парушэнні працы грамадскага транспарту. Вядзе працэс суддзя Млечка. Да таго ж абвінавачванне сцвярджае, што Александр быццам бы праз тэлеграм-канал «Палігон» вучыў іншых, як парушаць грамадскі парадак і сыходзіць ад адказнасці. Таксама мужчыну вінавацяць у непадпарадкаванні сілавікам 29 жніўня. Хомічу, Агіевічу і Свядушу. У той дзень Александра жорстка затрымалі разам з сястрой. Жанчыне далі 8 месяцаў калоніі. 18-гадовага Мацвея Будніцкага пакаралі 2 гадамі хіміі адкрытага тыпу. Віну маладзён прызнаў і раскаяўся. Справу разглядала суддзя Першамайскага раёну Менску Настасья Кулік. На пачатку кастрычніка хлопец са сцягам і рупарам у калоні пратэстоўцаў рухаўся ад стэлы на Нямізе да жыллёвага комплексу «Каскад». Выхад на праезную частку палічылі перашкодай для працы грамадскага транспарту. Пазоў на карысць Менск-трансу каля 18 тысяч рублёў. Адвокат данного молодого парня пытался что-то сделать, уменьшить сумму. Не раз поднималась тема, что сумма просто взялась ниоткуда, никто не видел никаких расчетов. Хімію адкрытага тыпу атрымала і жыхарка Воршы Лідія Папова на тэрмін год і 6 месяцаў. Суддзя Юлія Вяршыніна палічыла яе вінаватай у паклёпе на старшыню выбарчай камісіі Тацьяну Аланцьеву. Год і 9 месяцаў калоніі агульнага рэжыму суддзя суда Маладзешанскага раёну Дубовік даў Сергею Шабуню і Паўлу Федункевічу. Нібыта ў лістападзе яны хацелі паспрабаваць схему замыкання рэк на чыгунцы праз тросік. Гэткі спосаб пабачылі ў тэлеграм-канале. Следчыя разгледзелі ў гэтым палітычны матыў. Віну абодва прызналі. Надзея Бельская, Белсат.
Тое, што ў прыроды не бывае дрэннага надвор'я, дакладна не пра сённяшнюю Беларусь. Вырваныя дрэвы, разбурэнні і папсаваныя канструкцыі, бушуе моцны вецер да 20 метраў на секунду. Трэба быць асцярожнымі, бо небяспека можа прыляцець у кожную хвіліну. У сталічнай Новай Баравой вецер паламаў флагшток з вялікім чырвона-зялёным сцягам, які быў размешчаны там у прымусовым парадку. У выніку палотнішча забралі міліцыянты з людзьмі ў цывільным, а на берасцейшчыне паваліла дрэвы і білборды. Ратавальнікі нагадваюць, што калі вы бачыце небяспеку, варта патэлефанаваць 101 або 112. Таксама у МНС просяць трымацца наводдаль ад дрэваў, лініяў электраперадачаў ды іншых хісткіх канструкцыяў. На заўтра у Беларусі таксама прагназуюць такі самы моцны вецер і мокры снег. Абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. І спадарства застацца ў Беларусі ці выехаць вучыцца за мяжу. Пытанне для беларускіх абітурыентаў. Ужо распачалася рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне і доўжыцца яна будзе да 1 чэрвеня. Сёлета падаць заяву можна асабіста ці онлайн на сайце Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў. Колькасць беларусаў у замежных навучальных установаў гвалтоўна ўзрасла і мяжы не бачна. Тысячы беларусаў абмінаюць айчынныя ВНУ. Пра якасць беларускай адукацыі і прычыны адтоку айчынных студэнтаў у Еўропу Каця Малей. Апошні званок у школах празвініць 29 траўня. Потым 11-класнікаў чакаюць экзамены, выпускны і цэнтралізаванае тэсціраванне. Сёлета ЦТ стартуе 16 чэрвеня, традыцыйна з беларускай мовы. Парогавыя балы, з якімі у абітурыентаў прымуць дакументы ў ВНУ і каледжы, сёлета знізілі. Напрыклад, 25 балаў па беларускай ці расійскай мове хопіць, каб падацца на філолага. Планка балаў па ЦТ ўжо даўно не адлюстроўвае ўзроўню ведаў, адзначае аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Сістэма будуецца не на тое, каб адлюстраваць сапраўдны ўзровень ведаў, а сістэма стане кіраваная на тое, каб яе неяк так падкруціць, каб кожны год она выдавала больш-менш прыстойныя рэзультаты. Пры гэтым фактычна ўзровень можа альбо зніжацца, альбо наадварот дзесь рабіцца больш складаным і адпаведна, як мы разумеем з чысткого навуковага пункту гледжання, калі методыка даследавання падганяецца пад нейкі рэзультат, гэта адразу фактычна нівелюе любыя вынікі. Беларусь прынялі ў балонскі працэс у 2015 годзе, аднак рэспубліканская сістэма вышэйшай адукацыі не адпавядала еўрапейскім патрабаванням, у тым ліку не забяспечыла гарантыі акадэмічных правоў і свабодаў. Паводле Вадзіма Мажэйкі, крымінальныя справы супраць студэнтаў да ўтрымання ў СІЗА КДБ куды больш адлюстроўваюць падыходы беларускай адукацыі да студэнцкага самакіравання, чым фармальнае сяброўства ў балонскім працэсе. Да прыкладу, былы студэнт медычнага універсітэту Міхась Хасіневіч, баючыся пераследу, выехаў за мяжу. Маладзёна адлічылі не праз акадэмічную запазычанасць, а праз ягоную грамадзянскую пазіцыю. Не дазваляюць выказваць сваё меркаванне, таму што дзяржава проста не хоча ніякай актыўнасці грамадзян, не хоча ніякіх арганізацый грамадзян пішсобку. Яны гэтага, вядома, баяцца, таму што любая арганізацыя гарызантальная паміж грамадзянамі, калі не ім кажуць, што рабіць зверху, а калі яны самі вырашаюць, якім жыць, гэта небяспечна да існай сістэмы. Вучобу Міхася збіраецца працягнуць, але не ў Беларусі, а ў Літве ці Польшчы. Пачатку рэпрэсіяў пасля прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне са жніўня летась у Польшчу з'ехалі вучыцца яшчэ 1300 студэнтаў. Агулам вышэйшую адукацыю ў заходняй суседцы атрымліваюць амаль 10 000 беларусаў, у тым ліку Мянчук Мікіта Семяненка. Да студэнта ставяцца так, як да нейкага такога калектыўнага, якое трэба выхаваць згодна з патрэбамі дзяржавы. Зрабіць з яго сумленнага грамадзяніна, зрабіць з яго добрага патрыёта, зрабіць з яго супрацоўніка якога-небудзь дзяржаўнага прадпрыемства, а не як індывіда, як чалавека, які павінен дыскутаваць, спрачацца, адкрываць для сябе новае. Меркаванне ж берасцейцаў у пытанні пра тое, лепш вучыцца за мяжой ці ў Беларусі, раздзяліліся. В Беларуси хочу. А чему? Образование лучше здесь, к тому же ближе. В Беларуси тоже хорошо учиться. И
но так бы хотелось, конечно же, где-нибудь за границей. Никакой будущей, перспективы никакой нету. И не хочу, чтобы мои дети работали за 300, за 400 рублей. Учиться я бы хотел в Беларуси, а жить за межой. Я жила в Китае, и мне там очень понравилось. В Беларуси не так чувствуется вкус жизни. Адток айчынных студэнтаў за мяжу Вадим Мажейка звязвае не столькі з палітычнымі матывамі, колькі з прагматычнымі. Паводле адмыслоўца, калі з узроўнем адукацыі агулам ёсць праблема, гэта не заўсёды сведчыць пра нізкую якасць кар'еры будучага спецыяліста. Нават з рэгіянальных ВНУ можа выйсці прэзідэнтка. Катя Малей, Белсат. А напрыканцы пытання, як забяспечыць добрую ураджайнасць, здароўе і абарону ад маланак. Адказ добра ведаюць у вёсках Маркавічы і Гадзічава, што на Гомельшчыне. Там правялі традыцыйны ўжо абрад ваджэння сулы. Сула ў разуменні вяскоўцаў – гэта сам абрад, а таксама сукупнасць яго ўдзельнікаў. Ужо цяпер традыцыя захаваная ў сучаснасць. Девки да жанчыны, бабы да маладзіцы, а давайте заведем танкай, чтобы у нас все родило и маланка нас не била. И заводим танкай. А потом завели танка, потом чернобрывый королек, кружок делаем и танцуем. Мои продки так ходили, круги водили, стралу пускали, и мне вельмі цікава прымаць таксама ў гэтым удзел. Я ганаруся вельмі гэтым. Давайте воскрес. Мы плануем зрабіць прафесійныя запісы песень, так, гэтых аўтэнтычных, якія, ну, конечно, будем записывать з прафесійнымі выканаўцамі, так, каб гэта гучала. Стагнацыя – несуцяшальны прагноз для беларускай эканомікі, лічаць адмыслоўцы. Ці варта чакаць новай дэвальвацыі, хто дагэтуль спрабуе ратаваць фінансавае жыццё краіны? Гутараць эканаміст Зміцер Крук і вядоўца размовы Віталь Цыганкоў. Глядзіце ў размове ўжо праз момант. А для вас працаваў Сергей Пацасонны. Спакойнага вечара і таксама застаньцеся з намі. Зважайце на моцны вецер заўтра. Бывайце.